Лукашенко зачыняе межы Беларусі і амаль што адначасова падпісвае дамову аб узаемным прызнанні візаў з Расійскай Федэрацыі. Куды нас штурхае узурпатар? Пра гэта я паразмаўляю з Пятро Садоўскім, старшынём камісіі ў замежных справах Верховнага Савету БССР і Рэспублікі Беларусь 12-го склікання, а таксама экс-амбасадарам Беларусі ў Федэратыўнай Рэспубліцы Нямецчына. Нагадаю, што яго адклікаў Лукашенко ў 1994 годзе пасля таго, як прыйшоў до ўлады. Добрый дзень, Петро Вікентьевич. Дзень добры. Дазвольце першае пытанне вось па гарачых слядах гэтай пастановы аб частковым закрыцці межаў. Практычна цалкам будуць закрытыя межы, так? Ну, толькі там за некаторымі выключэннямі. І на наступны дзень, то бок сёння мы даведаемся пра тое, што Лукашенко падпісвае, ратыфікуе дамову з Расіяй аб узаемным прызнанні візаў. Што гэта азначае? Ці, на вашу думку, гэта не азначае, з аднаго боку, ізаляцыю, большую ізаляцыю Беларусі, але адначасова здачу чарговай порцыі суверэнітэту нашай дзяржавы Крамлю? Ну, я могу тут разважаць, як бы сказаць, інфармаваны абыватель. Я спецыяльных даследаванняў праводзіў са сродкаў масавай інфармацыі, гэта ведаю. Значыць, калі глядзець вось гэта закрыццё межаў, ну, не зусім поўная, там ёсць пункты 4-5, пералік ёсць, хто можа прыязджаць. Пра першую частку закрыццё межаў. Ну, ўсё это робіцца як бы з нагоды вірусу. Але для мяне, безумоўна, зразумела, што гэта, ну, як сказаць, Лукашенко цяпер спрабуе медыйна перамагчы Ціхановскую, так сказаць, фігуруе ўсюды, дзе можна. А тут ужо робіцца нейкая канкрэтная справа. Магчыма, каб абмежаваць выезд вот тых, хто уцякае з Беларусі. Відавочна, яшчэ будуць маршы, будуць затрыманні, і людзі будуць спрабаваць выехаць у Літву, на Украіну, у Польшу і так далей. Гэта адно. Другое, калі гаварыць пра вось гэты візавыя нейкія навацыі з Расіі, то я это разглядаю як, ну, агульная нейкая гібридная экспансія, ну, разам з эканамічнай экспансіяй. У Фейсбуку я ўжо пісаў, можа, артыкулаў, не ведаю, 3-4 на гэтую тэму, вось гэтай такой нейкай, як бы, ціхай, мірнага такога акучвання Беларусі, каб упаўсці сюды расійскім карпорацыям, атабарыцца тут, адкрыць свае пункты. У прыватнасці я некалі пісаў пра вот гэты Гродны азот наш, пра Уралхім, пра расійскага алігарха, які тут нарадзіўся і, магчыма, хоча заняць нейкую пасаду. Карацей, вось усе гэтыя інавацыі, яны скіраваныя на тое, каб гэты шлюз з Расіяй адкрыць і каб сюды бесперашкодна яны ўязджалі. А нашы людзі, ўжо тут будзе фільтр. Ну, я не ведаю, ці я адказаў. Гэта думка проста інфармаванага абывателя. Так. Натуральна, што Расія праводзіць палітыку эканамічнай экспансіі ў Беларусі, паступовы захоп галоўных актываў беларускіх, але адначасова з палітычным ціскам. Што Беларусі ў гэтай сітуацыі робіць? Хто можа быць нашым саюзнікам? Вы, як былы прадстаўнік Рэспублікі Беларусь у Нямецчыне, так, у 90-е гады. Як вы гэта бачыце? Можа быць, Нямецчына магла бы крыху хаця б збалансаваць вось эканамічны, калі не палітычны, але эканамічны элемент суверэнітэту Беларусі? Значыць, першая маленькая агаворка я хацеў зрабіць, што цяпер прасіць пра дапамогу не сорамна. І калі гаварыць пра тую ж Нямецчыну, яна б некалі не вызвалілася ад Гітлера, калі б не былі альянты і не было Савецкага Саюзу. Яны разумеюць нас. Я вельмі, што называецца, у тэме адносна Нямецчыны, бо 16 верасня звяртаўся з пісьмовым лістом да амбасады і запісаў ролик 18-хвілінны, дзе расказваў пра сітуацыю і пра захады Россатруднічества, пра іх прапаганду, інфармацыйную вайну супраць нас, пра магчымыя гутаркі Пуціна з канцлеркай, каб неяк супакоіць Германію і укласці ў вушы канцлерцы, што гутаркі Пуціна і Лукашэнкі пра канстытуцыйную рэформу будуць станоўчыя. У мяне быў адказ праз тыдзень з канцылярыі Меркель. Яны пабяцалі ў фармаце
так сказать, маскоўскага фармату, прыкласці ўсе намаганні, каб была медыяцыя ОБСЕ. Германія казала, што мы зробім больш, чым звычайна, будзем вельмі старацца. І забегаючы наперад скажу, што Германія цяпер нават робіць больш, чым Брюссель. Еўразвяз цяпер ужо як бы стаў больш адзінным, чым у сярэдзіне верасня, скажем, але Германія, яна ідзе наперадзе Брюсселя. Я шмат чытаю нямецкай прэсы штодня, і дайджесты атрымліваю з Die Zeit, там, і всякіх іншых газет. Германія шмат можа зрабіць. Ну, такі у немцаў ёсць ужо мем, такі план Маршала для Беларусі. Значыць, калі гаварыць вельмі канкрэтна, Германія можа шмат зрабіць, цяпер ні ў кого няма лішніх грошай у ЕС, але Еўразвяз і Германія ў прыватнасці яны б маглі зрабіць усё магчымае, каб арыштаваць, каб затрымаць, каб высветліць тыя незаконныя грошы, якія вывезеныя з Беларусі, вот тымі двума банкамі, у якіх кормяцца лукашэнкавы хлопцы, і дапамагчы іх вярнуць у Беларусь. Ну, а калі Нямецчына і іншыя краіны могуць нейкую фінансавую праграму адкрыць, то это толькі трэба вітаць і казаць дзякуй. З другого боку, трэба вельмі канкрэтна вывучаць структуру зносінаў. Якая фірма, якая карпорацыя, якая група фінансавая, што яна з Беларусі мае. І калі мы сёння гаворым пра той самы SWIFT, трэба быць вельмі дасведчаным і рабіць нейкія кропкавыя, так сказаць, калі можна сказаць, уколы, каб недзе нешта спараліжаваць. Бо наш цяпер нацыянальны банк, ён, як сказаць, ён пераводзіць магчымыя фінансавыя каналы, каб неяк з Расіяй схаўрусавацца, і каб Пуцін мог вот гэту засаўку фінансавую то адкрываць, то закрываць. Я говорю про грошовые потоки. Ну, не ведаю, вы конкретизуйте, я нечто наговорил шмат тут, целое воблако думок про Германию. Так, Петро Викентьевич, ось в ближайшие 2 дні, литерально там 12-13 подається, Світлана Тихановская выбирается со своим другим визитом официальным у Німеччину. Ранее она уже зустрелась с Ангелой Меркель, теперь она будет зустракаться с президентом Німеччини. Ось, на вашу думку, якія галоўныя пытанні трэба абмеркаваць падчас гэтага візітку? Што канкрэтнага можна, як бы, не то што прасіць, але акцэнтаваць увагу Німеччыны з боку Святланы Тихановскай? Ну, я думаю, тут пунктаў можа быць некалькі. Ну, мне чамусьці прыйшоў адзін дробны адразу. Допустим, было фінансаванне па лініі Міністэрства ўнутраных спраў. Я глядзеў, я сустракаўся з нямецкім амбасадарам на гэты кошт тут. Калі немцы запрашалі нашых сілавікоў, яны жылі ў сем'ях, там нешта нам прадавалі, як чэхі, як канадцы, там усякія дубінкі, ўсё такое, но гэта не самае галоўнае. Відавочна, гутарка павінна ісці пра гэту нейкую сістэмную фінансава-эканамічную вось гэту блакаду. Гутарка павінна ісці пра ЕСаўскія ўсе праграмы, якія планаваліся, так сказать, для Беларусі. І там жа кожная краіна, яна па-свойму ўдзельнічае. Значит, што да нямецкага, як бы сказаць, для нямецкай часткі, вот удзелу ў гэтых ЕСаўскіх праграмах, еўразвязаўскіх, тут трэба мне канкрэтна ставіць пытанне. Я вельмі спадзяюся на дарадцу па міжнародных справах. Вот у Тихановскай, я думаю, што это вельмі удалы выбар. Ён валодае праграмай. Я глядзеў адну перадачу нямецкую, якая малавядомая. Это было праз 2 дні пасля сустрэчы з Ангелай Меркель. Тихановская сустракалася ў таварыстве па замежных справах. І тамака, ну, это организовала там одна такая организация, якая называлася, по-моему, забыўся назву. Карацей, там былі депутаты Бундестага, і там былі вельмі паважаныя депутаты, якія ўжо шмат разоў выбіраліся. Выступала сама Тихановская, выступаў дарадца. Ён быў па-за кадрам у першым радзе, але ён практычна выклаў праграму, што б магла зрабіць Нямецчына. Немцы былі вельмі ўражаны і прыслалі мне вось гэты запіс. Я б не хацеў цяпер прызнацца нават, у мяне ёсць нейкія, як бы это сказаць, меркаванні, я б не хацеў іх сёння агучваць, скажу вам шчыра. Вот што
Ціхановская могла б Зразумела. Петро Вікентьевич, так, зразумела, што гэта часткова, скажем так, секретная справа закулісная. А што ты... Я нешта ведаю, нешта дагадваюся, нешта мяркую па форумах нямецкіх. Вельмі важна цяпер глядзець нямецкія форумы. Ідуць усе вот гэты перадкалядныя з'езды партый, і цяпер ідзе вострая дыскусія ў Бундестагу, вот гэта альтэрнатыва фюр Дойчланд, АфД, ідзе вострая крытыка. Партыя, вось гэта, якую узначальвае, як яго завуць, божечка ты мой, Лінднер, по-моему, Крістіян, это ФДП, яны вельмі крытыкуюць урад. І тут, паводле гэтай крытыкі, можна меркаваць, што Германія можа, чаго не можа. Ну, это я кажу, як чалавек даволі начытаны і інфармаваны. ФДП – гэта ліберальная партыя, гэта свабодная нямецкая партыя, так? Яна крытыкуе кааліцыю, ну, гэта спікер, ён, по-моему, это зорка нямецкага парламенту, я думаю, ён хутка будзе на высокіх пасадах. Так, ну, натуральна, што мы ведаем, што эпоха, прынамсі, Ангелы Меркель у нямецкай палітыцы, у глобальнай палітыцы памалу скончваецца, але Нямеччына нікуды не знікае. Гэта галоўны актар еўрапейскага звязу і адзін з галоўных гульцоў у сусветнай палітыцы, таму яе роля будзе толькі павялічвацца, асабліва ўлічваючы Брэксіт, сыход Великабрытаніі з еўразвязу. Я бы хацеў вас запытаць пра вашае меркаванне пра палітыку Злучаных Штатаў, дачыненні да Беларусі. Пакуль што яшчэ не да канца ясна, якой будзе палітыка новай адміністрацыі. Ну, можна з вялікай упэўненасцю сказаць, што все-таки прэзідэнтам будзе Джо Байден, так? І калі інаўгурацыя адбудзецца все-таки 20 студзеня, як это прынята ў амерыканскай палітыцы, то чаго варта спадзявацца ад ЗША? Ці гэта будзе новая перезагрузка дачыненняў з Расіяй, як прабаваў і рэалізаваць Барак Обама, так? Ці гэта будзе хутчэй нейкі прэсінг на Расію, каб узмацніць свае пазіцыі, так? Ці дастанецца Лукашэнцы вось у гэтай новай як бы гульні паміж Вашынгтонам і Масквой? Якое вось будзе, на вашу думку, дачыненні новага Вашынгтону, байденаўскага, з Беларусю, я не хочу сказаць новай дэмакратычнай, але ў цэлым з Беларусю? Ну, зноў жа, мае вельмі персанальныя меркаванні. Ну, я ўжо галоўным чынам, можа быць, нават праз нямецкую прэсу, я даволі добра ўяўляю дарадцаў, той, як бы мовіць, штаб, хто будзе працаваць з Байденам. Ну, гэта ўсе людзі, якія ўжо пэўным чынам засвяціліся ў адносінах з Масквой. Я не думаю, што нейкая будзе вельмі станоўчая перазагрузка з Расіяй. Гэта маё такое агульнае меркаванне. Што да Беларусі, то гэта, ну, гаварыць, што гэта будзе страшэнна добра, але я думаю, гэта будзе не горш, чым пры Байдене, і гэта будзе трошкі лепш. Ну, тут ёсць два аспекты. Адзін, мы ведаем, што наша тая ж самая дыяспара даволі добра папрацавала ў Штатах, і яны хочуць, спадзяюцца, што яшчэ да канца гэтага года, магчыма, будзе прачытана вось гэта запіска нашай дыяспары, якая практычна супадае з пажаданнямі штаба Ціхановскай. Невядома, што гэта будзе, але калі будзе падпісаны вось гэты акт штогадовы ў Злучаных Штатах пра становішча ў свеце, правы чалавека і гэтак далей, тут гэта будзе добра і там будзе шмат чаго на карысць Беларусі. Я б хацеў цяпер падкрэсліць адну вельмі важную штуку. Значыць, калі Трамп прыходзіў да ўлады, ён хацеў зрабіць Амерыку зноў моцнай, ну і ён быў, калі так сказаць, проста як бы, ну, аб'явіў сябе амерыканскім нацыяналістам. Ну, вы ў Польшчы добра ведаеце выказванні і Туска, і Качынскага, і, ну, і шмат каго. Калі ён прыйшоў, ён казаў, пачынаецца, ну, я б тут згадаў бы і Орбана, новая эра новых нацыяналізмаў, вы валодаеце гэтым. Цяперка ўжо кажуць, што гэта будзе як бы параза нацыяналістаў. Вось, не буду далей каментаваць. Ва ўсякім разе, вельмі важна, я у сваю чаргу буду, магчыма, раіць сваім сябрам, хто мае адносіны да Злучаных Штатаў мае. Вельмі важна, каб амерыканцы цяпер адрознівалі нацыяналізм, скажам, ну, я бару двукоссе, магчыма, я гістарычна разглядаю як пазітыўны тэрмін, нацыяналізм украінскі і беларускі, і, скажем, той самы нацыяналізм польскі і венгерскі, это зусім розныя нацыяналізмы.
Вы в ЕС, вы реализовали, что у вас мова, культура и все такое, то же самое Венгрии, у вас есть свои историчные травмы. Польща, яна не притеснялася так, як Украина, Беларусь, бо лічылі яны нас адным народом православным. Эту Польшу, эту периферию, яны вас душили, але яны пакідалі вам нацыянальна-культурную ідэнтычнасць, ім трэба было захаваць гэты спакойны перыметр. Тое самае Венгрыя, яна узгадвае помніць добрую Аўстра-Венгрыю, значыць, ну, карацей, вы зразумелі, якім накірунку я думаю. Так, Вельмі зразумеў. важна, каб і Еўропа, і Германія ў прыватнасці, і Злучаныя Штаты разумелі, што каб нас, як бы сказаць, каб гэту гібридную вайну расійскую ад нас нечым перакрыць, яны павінны глядзець не як постнацыянальная Еўропа, не як нейкія, так сказаць, постфукуямаўскія людзі. Яны павінны разумець, што падтрымліваючы наш вось гэты беларускую нацыянальную ідэнтычнасць, яны глядзелі на гэта, ой, нацыяналісты, яны хочуць не якой-то там state, а што мы хочам, маўляў, нацыянальныя дзяржавы, мы хочам прайсці шлях Францыі, Германіі, вярнуцца там у 19 стагоддзя. Мы, канешне, нацыю ўжо як бы збудавалі, але яна, ну, грамадзянская стала больш за гэтыя 3 месяцы, але гэта ўсё вельмі, як сказаць, немоцна. Гэтыя белыя, як сказаць, людзі з белымі пасікамі, а не з чырвона-белымі, гэта неафіты. Гэта людзі, якія выйшлі на вуліцы, калі іх пакрыўдзілі, абазвалі народзец, там, крысы, і весь гэты новаяз, вот гэта новая мова дыктатара, што яны змагары, што яны свядомыя, ён нас абзываў так БНФ. Значыць, каб вот заходнія краіны, Штаты зразумелі, што трэба падтрымліваць яшчэ не проста грамадзянскі рух, а нацыянальны беларускі рух, які хоча мовы, хоча сваёй гісторыі, хоча сваёй інфармацыі, каб яна не пісалася у Маскве. Учора выступаў, хаця ладно, не буду я, так сказать, даваць персанальную характарыстыку штабу і апазіцыі, але нам вельмі важна наладзіць інфармацыю, каб яна нараджалася не ў Маскве, а ў нас. Я што магу раблю, даводзячы да беларусаў інфармацыю з Германіі. Разумееце? У нас адна крыніца, у нас тэлебачанне ўсё 24 гадзіны, яны нам уводзяць у вушы расійскую інфармацыю, разумееце? Нават тыя прагрэсіўныя Дождь, Эхо Москвы, яны так лоўка індактрануюць нашых некаторых запрошаных. Прыклад адзін, і закончу гэты пасаж. Бяруць інтэрв'ю чалавека перад выбарамі, і Венедиктов на Эхо Москвы кажет, ну, Лукашенко, он, конечно, выиграет 62%, ну, добавит 15%. И вот такая en marchand, сказанная апропо информация, она укладывается в уши вельми легко. Это индоктринация. Нам вельми важно теперь давать информацию за эту зиму людям, якія сидят, якія уже, может, на улицу так интенсивно не выходят, у своих чатах, дворах. І калі вот Нямецчына, Польшча, Літва, дзякуй ім, Латвія, там, хто Эстонія, усе астатнія, каб яны нам зразумелі вот нас, гэтых цяперашніх беларускіх, ну я кажу, нацыяналістаў у лапках, у двукосці. Так. Петро Вікентьевич, у нас скончыўся час. Натуральна, што беларускі нацыяналізм не мае негатыўнай канатацыі. Гэта не нацыяналізм у заходнім разуменні, гэта не нейкі, моўна кажучы, там скрайні правы рух а-ля неонацысцкі. Гэта цалкам нешта іншае, гэта памкненне да рэалізацыі сваіх этнічных каштоўнасцяў, мовы, культуры, права, на якія маюць в тэорыі все народы, і расейцы, і беларусы, толькі нам адмаўляюць у рэалізацыі гэтых правоў. Петро Вікентьевич, дзякую вам за ваше інтэрв'ю. І вам дзякуй. Всего вам доброго. Всего доброго. Здоров'я.